Дзеці лічыліся самым вялікім багаццем сям'і, а бяздзетных жанчын часта нават прыніжалі і не лічылі, што яны выконваюць сваю ролю. Таму, калі маладыя жаніліся, то сталыя жанчыны сям'і рабілі пэўныя захады, каб дзеці ў сям'і з'явіліся як мага хутчэй і каб іх было як мага больш. Напрыклад, для таго, каб пячы вясельны каравай, сяброўкі нявесты павінны былі тройчы схадзіць за вадою. А яшчэ ў рошчыну тройчы падсыпалі муку. Дровы трэба было браць з 3 дрэваў, которые лічыліся шчаслівымі. Шчаслівыя дрэвы гэта значыць дуб, альха альбо сасна. А вось нельга было браць елку альбо асіну. Дзяжу, дзе падыходзіла цеста, накрывалі 3 кажухамі, а перад тым, як паставіць каравай у печ, тройчы пыталіся, ці няма ў хаце каго чужога. Калі ж той самы чужы не паспеў сысці, то яго тройчы білі па галаве рыдлёўкай. Вось такія былі мілыя ў нас звычаі. Усе гэтыя захады паўтаралі тройчы, каб у сям'і было 3 існасці: муж, жонка і дзеці. Вельмі стараліся абараніць ад якіх-небудзь злых варожбаў ці наветаў ведзьмакоў. І дзеля гэтага вясельны картэж мусіў праехаць праз агонь, потым на яго брызгалі святою вадою, а малады увесь час вяселля мусіў быць у цёплай зімовай шапцы. На адзенне нявесты, каб засцерагчы ад гэтых вось усялякіх наветаў, вешалі якія-небудзь металічныя ўпрыгожванні ці прадметы чырвонага колеру. А яшчэ замацоўвалі і маладое, і маладому часнык.